Калі бачыш, якія выдатныя будынкі людзі ўзводзілі ў даўніну, міжволі думаеш, што яны былі больш разумныя за нас. Архітэктура. Цэлыя краіны гавораць з намі менавіта на гэтай мове, і мы можам яе разумець. Азбука гігантаў на тэлеканале «Беларусь-3». Вялікая харальная сінагога ў Гродні. Гучная эклектыка, якая заявіла пра безмоўную эмансіпацыю яўрэйскага народа. Увасабленне густу банкіраў, прадпрымальнікаў і фабрыкантаў, якія імкнуліся да стварэння новай, дагэтуль невядомай архітэктуры. Стыль, які паклаў пачатак новаму і рацыянальнаму экстэр'еру ў гарадзенскім барочным горадабудаўніцтве. Якія сакрэты тоюць у цені сваіх грозных сцен гэты брутальны помнік маўрытанскай архітэктуры. Архітэктуры Беларусі. Будынак першай сінагогі на гэтым месцы быў пабудаваны ў другой палове 16 стагоддзя па праекце італьянскага архітэктара Санцы Гуччы. У той час ён па замове караля Стэфана Баторыя займаўся перабудовай старога замка. Першая сінагога прастаяла каля стагоддзя, а потым згарэла пры невысветленых абставінах. Пабудова, якую мы бачым сёння, узведзена ў пачатку 20-го стагоддзя у так званым маўрытанскім стылі. Адбудаванае свяцілішча было досыць вялікім комплексам. Інакш сучасная сінагога ўяўляе сабой два аб'яднаныя карпусы, якія раней стаялі перпендыкулярна. Адзін з іх – рытуальная зала, дастаткова яскрава аздоблены рустам. Другі – трохпавярховы будынак, што ўключае ў сябе гаспадарчыя пабудовы. Скончыўся перыяд, калі вось у чыстым выглядзе барока, вось яго элементы, класіцызм, вось яго элементы. А далей атрымалася так, што можна браць з барока нешта, з класіцызму нешта, з готыкі нешта і зрабіць новы мастацкі твор. Паўплывала і драўлянае дойлідства, бо сінагог у Гродні было шмат, дзесяткі. І нават калі яна будавалася, іх было 30-40, называюць розныя лічбы. Але была адна з іх, галоўная, драўляная сінагога, яе разабралі. І галоўны фасад, вось, паглыбленая цэнтральная частка, выступаючыя бакавыя часткі. Усё гэта было ў драўлянай сінагогі. Канец 19-го стагоддзя адзначыўся стылем мадэрн. Гэта было увасабленне густу банкіраў, прадпрымальнікаў і фабрыкантаў, якія імкнуліся да стварэння новай, прэстыжнай архітэктуры. Яна павінна была не саступаць той, што панавала ў часы дваранства. Відавочна, што гэтыя ідэі вельмі хутка знайшлі ўвасабленне і ў сакральнай архітэктуры. Аднак аблічча хрысціянскай царквы перапрацаваць без выкарыстання купалоў і вежаў было немагчыма. Іншая сітуацыя складалася ў архітэктуры сінагог. Адсутнасць абавязковых форм дазваляла мадэрну больш актыўна ўдзейнічаць на формаўтварэнне і пластыку будынка. У выніку новыя мадэрнавыя сінагогі пачалі нагадваць узоры грамадзянскай архітэктуры. Стыль харальнай сінагогі ў Гродні – гэта асобная гутарка. Нема, па-першае, адзінага погляду, розныя даведнікі і аўтары бачаць у ім эклектычныя рысы, і сапраўды яны сабраныя з розных стыляў. Часцей за ўсё сустракаецца ідэя, што гэта стыль гістарызм і, адпаведна, з рысамі там рускай традыцыйнай архітэктуры, што, безумоўна, нонсенс, улічваючы прызначэнне гэтага будынку. Таму мы хутчэй варта, мне здаецца, прытрымлівацца ідэі, што гэта маўрытанскі стыль, які каранямі ўваходзіць яшчэ ў сярэднявечную традыцыю Іспаніі на стыку арабскай, мусульманскай культуры і хрысціянскай Іспаніі. Але навошта ў такім стылі было рабіць сінагогу ў Беларусі ў 19 стагоддзі? Вось у чым пытанне.
Маўрытанскаму стылю ўласцівы вытанчанасць, плаўнасць і выразнасць ліній. У аснове маўрытанскіх пабудоў заўсёды кубічная форма. У дэкоры матыў паўцыркульных арак з прыпаднятым цэнтрам. Аркі падымаюцца прама з карніза над капітэллю калоны і адыходзяць ад яго невялікім абцасам. Калоны на фасадзе сінагогі тонкія і забяспечаныя капітэлямі мудрагелістай формы. Базы ў іх таксама не зусім удалыя. Візуальна яны не спалучаюцца з канструкцыяй. Хоць кожны элемент архітэктонікі і дэкаратыўнага ўбрання створаны на аснове дакладнага матэматычнага разліку, у архітэктуры дамінуе ірацыянальны пачатак, што быццам пераважае канструктыўныя асновы. Аднак сама эклектыка дазволіла дойліду стрымаць залішні парыў у экстэр'еры за кошт шэрагу неакласічных вокнаў і дзялення фасада 3 карнізамі. Трохпавярховы малітвенны дом у плане мае форму квадрата. Рытуальны ўваходны комплекс складаецца з 3 аб'ёмных частак. Прылеглыя да ўваходу часткі бакавых аб'ёмаў вырашаны ў выглядзе 3ярусных вежаў з адзінарнымі і спаранымі арачнымі вокнамі. Вокны увенчаныя аркамі з упісанымі ў іх разеткамі і ўсечаным шатровым дахам. Цэнтральны паглыблены аб'ём на ўзроўні 2-го яруса мае шырокі балкон і таксама завершаны высокім шатровым дахам. Сцены аб'ёмаў пакрытыя тынкоўкай, упрыгожаны пілястрамі і карнізамі, сандрыкамі розных абрысаў і профіляў над аднастайнымі і прастакутнымі вокнамі з лучковым завяршэннем. Мудрагелістая раскоша архітэктурнага ўбрання сінагогі завяршаецца ажурнай аздобай прасторы паміж вежамі. Як мы ўжо ведаем, гарадзенская сінагога каменная існавала з 16 стагоддзя, але з-за рэгулярных пажараў і войнаў, на жаль, будынкі разбураліся. Некаторыя гісторыкі кажуць, што ёсць невялікі фрагмент той старой сінагогі 16 стагоддзя, уключанай у праект новы, але гэта не даказана. Хутчэй мы кажам пра старое месца, стары падмурак. Сінагога гарадзенская сённяшняя – гэта аўтарскі твор. Узведзена была яна архітэктарам па прозвішчы Любіч, які ў канцы 19 стагоддзя быў вядомым і запатрабаваным. Тут трэба ведаць збег абставін. Вялікі пажар 70-х гадоў знішчае значную частку горада, і ў цэлым будаўнікі і архітэктары яны проста неабходныя. А пасля таго, як Любіч змог рэалізаваць некалькі удалых праектаў, у яго вельмі шмат заказаў. Напрыклад, сёння на галоўнай плошчы стаіць дом купца Мураўёва, даволі падобны да сінагогі фасадам. Гэта таксама твор архітэктара Любіча. Аснову аб'ёмна-прасторавага рашэння сінагогі стварае традыцыйнае сакральнае прамавугольнае памяшканне. Уваход з боку вуліцы вядзе ў паглыблены ў зямлю напалову цокальны паверх. Гэта зроблена для істотнага павышэння ўзроўню столі залы і стварэння візуальнай перспектывы алтара. Галоўная зала з бакавымі нізкімі нефамі займае ўсю вышыню аб'ёму. Акцэнтам прасторавага рашэння тут служыць біма. Яе месца абазначаецца з дапамогай калон па кутах, якія пераходзяць у крыжападобныя скляпенні. Але ў нашым выпадку відаць, што і калонны, і скляпенні не столькі элементы тэктонікі будынка, колькі мастацкая дэкарацыя. Трактоўка пад готыку. Гэта значыць без канструктыўнай ролі. Калоны упрыгожаны вертыкальнымі пучкамі, якія нагадваюць гатычныя нервюры. Капітэлі калон звязаны перамычкамі са спічастымі дэкаратыўнымі архівольтамі. Убранне геаметрычных гатычных ліній спалучаецца з пышным ляпным раслінным дэкорам, які стелецца па капітэлях, перамычках і гранях скляпенняў, запаўняе разеткі перакрыжавання граняў. Если поглядеть со двора и поглядеть на гэты корпус з малітоўнай залы со двора, там вельмі прыгожа зроблен шчыпец.
І такія там элементы у выглядзе на гзымсе невялічкіх вежачак ідуць, для мяне нагадваюць нейкую нотны запіс. Вось яно ўзнялося, потом пайшло ўніз, так. Але мне здаецца, калі архітэктар вырашаў праблему вось гэтага тарца, ён вельмі выразна зроблены, то ён, можа, успомніў гэтыя ноты, успомніў спевы рэлігійныя і вось неяк зрэагаваў на гэта. Асноўная ідэя экстэр'ера гродзенскай сінагогі – тыпізацыя рыс грамадзянскай архітэктуры. Над нізка пасаджаным першым паверхам сінагогі карнізная цяга. Над цягай узвышаецца асноўны аб'ём будынка. Тут жа шэрагі пілястраў разам з ніжнім і верхнім карнізамі ствараюць шэраг плоскіх ніж, у якіх сядзяць проставугольныя вокны з прафіляваным апраўленнем і шырокімі сандрыкамі. Міжаконныя пілястры упрыгожаны штрабамі, гэта значыць невялікімі канаўкамі. Высокі карніз мае спрошчаны двухступеньчаты профіль. Высокі франтон двухсхільнага даху нясе пластычнае апраўленне ў цэнтральнай частцы. Па вялікім рахунку, ўжо ў 14 стагоддзі архітэктура сінагог не несла ў сябе ніякага сімвалічнага значэння. Пасля эмансіпацыі яўрэі адчулі патрэбу ярка заявіць пра сябе навакольнаму свету. Адсюль разнастайныя эксперыменты з архітэктурнымі формамі. Нязменнай застаецца толькі ўнутранная канфігурацыя. Планіроўка гэтага будынка, яна амаль што стандартная. Па-першае, асобныя ўваходы. Жанчыны асобна, мужчыны асобна, яны падымаюцца на другі паверх, зверху, назіраюць за ўсім гэтым. Зала, дзе ўсё гэта праходзіць, дзе равін знаходзіцца, дзе тора ляжыць, шафа з торай. Всё гэта стандартныя месцы, якія парушаны ніяк не маглі быць. І яны строга вытрымліваліся. Ну і дзякуючы гэтаму вера і захавалася, прайшла праз стагоддзі і захавалася як такі, стабільны і, мне здаецца, так уплываючы на грамадскасць ідэалагічны фактор. Фактычна сінагога ў Гродным так і складзена. Адзіны корпус залай, ён у двары стаіць, а наперадзе, як бы прыстаўлены для яго такі больш працяглы корпус, і больш складаны па канфігурацыі, які выходзіць на вуліцу. У будынку гродзенскай сінагогі няма архітэктурнага ордара ў звыклым разуменні. Калоны і пілястры, што праходзяць скрозь аб'ём другога і трэцяга паверхаў, тут не столькі вертыкальныя апоры, хай і вонкава падобныя да грэчаскіх, колькі прасторавы знак для ўспрымання формы будынка гледачом. Эфект дасягаецца з дапамогай імправізаваных арак і аркад. Менавіта ў гэтым раскрываецца эклектычная, гэта значыць заснаваная на гістарызме, сутнасць вырашэння экстэр'еру, заснаваная на імправізацыі мінулых архітэктурных тэм. На гэты час ідзе дыскусія пра будучыню яўрэйскага народу. Неабходна было шукаць кропкі для кансалідацыі, так? І вось у архітэктуры паказаць сваю асаблівасць якраз гэты маўрытанскі стыль і дапамагаў. І калі прыглядзецца да ўсіх элементаў, то тут мы пабачым шмат усходніх матываў, якія якраз і імпанавалі стваральнікам гэтай сінагогі, і ў такім стылі, дарэчы, сінагогі з'яўляліся не толькі ў Гародні, але і ў Мінску. Сёння там рускі драматычны тэатр, калісьці вельмі падобны быў будынак. І ў цэлым гэта была цэлая хваля ў архітэктуры канца 19-го, пачатку 20-го стагоддзя ў Беларусі. Пасля прыходу савецкай улады сінагога зачынілася. З часам яе разрабавалі і часткова разбурылі абстрэламі. У часы Другой сусветнай вайны нацысты размясцілі тут турму для яўрэяў. Пасля ваеннага ліхалецця комплекс ніхто не аднаўляў. Ён стаў выкарыстоўвацца як склад, а потым як майстэрня. У 1991 годзе было прынята рашэнне перадаць храм іудзейскай абшчыне. Яны ж і аднавілі сінагогу.